Беларускія сілавікі прыйшлі з допытамі да бацькоў блогера, які жыве цяпер у Ізраілі, і ён кажа, што візіты скончыліся для ягонай маці нервовым зрывам. Ну і сам блогер раней стаў фігурантам крымінальнай справы за відэа ў соцсетках. Гаворка пра гарадзенскага блогера і бізнесоўца Ігора Леанарда. Раней супраць яго распачалі крымінальную справу за знявагу прапагандыстаў Азаронка і Гайдукевіча. Падставай стаў відэаролік, у якім блогер каментаваў іхны візіт да іранскай амбасады ў Менску. Паводле Ігора, сілавікі настойвалі на выдаленне ягоных аккаунтаў у соцсетках. Я убрал некоторые ролики с этого аккаунта и взял на себя определенные обязательства, которые я выполню. Сначала тебя не замечают, потом смеются над тобой, потом начинают с тобой бороться. И только после ты побеждаешь. Тым часам стала вядома і пра іншы выпадак. У менскім аэрапорце затрымалі грамадзяніна Расеі, які спрабаваў вылецець у Арменію. Паводле праваабаронцаў, Іван Любшын планаваў атрымаць там французскую гуманітарную візу і пакінуць краіну. Аднак беларускія памежнікі перадалі яго сілавікам, пасля чаго мужчыну вывезлі ў Расею. Цяпер супраць яго распачатая новая крымінальная справа, а таксама прызначаны адміністратыўны арышт. У нашай студыі з'явіўся Валентин Стефанович, праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна» і былы палітвязень. Спадар Валентин, добрый вечар. Вітаем на Белсаце і, канешне ж, віншуем вас перадусім з вызваленнем. Вельмі рады вас бачыць. Добрый вечер, дзякуй вялікі. Для вас, калі вы выйшлі са зняволення, стала шокам маштаб рэпрэсіяў, які разгарнуўся за апошнія 5 гадоў? Ну, я в некаторым сэнсе сачыў за тым, што адбываецца. Праўда, так, в абмежаваных памерах, толькі праз дзяржаўныя СМІ і праз дзяржаўнае радыё. Ну, калі ў калоніі быў, то яшчэ і тэлевізію часам глядзеў, то, в прынцыпе, я бачу, што адбываецца, чытаў. І, канешне, калі я ўжо выйшаў на волю, то бачу, што, на жаль, пацвярджаецца то, што рэпрэсіі працягваюцца, адных палітзняволеных вызваляюць, і на іх месца знаходзяцца новыя людзі, а можа нават і болей яшчэ, чым вызвалілі. Каб зразумець маштаб гэтых рэпрэсіяў, наколькі ён змяніўся, ці можам мы, таму што рэпрэсіі раней жа былі, і ўсё тое, што цяпер робіць Лукашенко, яно было і раней, можа, не ў такіх маштабах папросту. Ці можна цяпер такую метафору ўжыць, што ў калоніі, што тут, па сутнасці, адна вялікая турма. Краіна ператворана ў турму, таму што, калі мы згадвалі зараз, напрыклад, блогера гарадзенскага, які ў Ізраілі, прыходзяць да яго сваякоў, тэрарызуюць. Да маіх таксама перыядычна, нашых калегаў многіх таксама прыходзяць, і людзі папросту як закладнікі. Людзі, па сутнасці, у няволі і пад поўным кантролем гэтай рэпрэсіўнай машыны. Ці можам мы такую метафору ўжываць, альбо ўсё-такі яшчэ гэта такое згрувашчанне гэтых фарбаў? Ну, безумоўна, сітуацыя пасля 2020 года, яна значна пагоршылася па шмат якіх паказніках, і я абсалютна пагаджуся, што рэпрэсіі не з'явіліся толькі зараз. Мы іх назіралі перыядычна, і Беларусь наваходзіла ў такі цыклічны рытм. То есть адбываюцца выбары, узмацняюцца рэпрэсіі, праходзіць нейкі час, пачынаецца нейкая пэўная адліга, мы іх прынамсі две можам згадаць, это так званыя макееўскія адлігі, якія былі там перад гэтым, і пачыналіся якраз такі з вызвалення палітычных зняволеных. Але пасля 2020 года мы бачым, што прыняты такія захады да такога поўнага кантролю грамадства, і калі раней, скажам, былі хаця б наяўныя палітычныя партыі, якія былі зарэгістраваныя там міністэрствам юстыцыі, яны ўдзельнічалі ў выбарах, так, безумоўна, яны там нікуды не траплялі в гэтых выбарах, але прынамсі існавалі. То зараз іх няма, няма ні ўрадавых арганізацыяў, няма незалежных СМІ, і грамадства фактычна пад такім поўным кантролем. Ну, такую можна, алегорыя сама мне прыходзіла ў галаву такую, калі параўноўваць матрёшкі, то есть большая турма, меншая турма, меншая і так далей, адна ў адной. Ну, можна так сказаць. Спадар Валентин, калі вы апынуліся беспасярэдня ў зняволенні, ці вы уяўлялі пра глыбіню гэтай жорсткасці, якую праяўлялі уласна улады ў адносінах да палітычных зняволеных, да таго, як вы туды патрапілі, калі вы працавалі праваабаронцам і проста працавалі з іншымі людзьмі, так, бачылі, назіралі за гэтымі працэсамі? Ну, праваабарончы цэнтр «Вясна» займаўся маніторынгам месцаў пазбаўлення волі. Мы шмат пра гэта пісалі, і пра тое, што сама сістэма пенітэнцыярная беларуская, она фактычна не была рэфармаваная з часоў Савецкага Саюза, шмат што там засталося нязменным, тое ж умовы ШИЗа і так далей. Але вось пасля 2020 года ўлады падышлі так сістэматызавана да палітычных зняволеных, і я б сказаў, што все, хто быў пазначаны
абрэвіатурай ПУ-10, профілактычны лік нумар 10, яны ўсе зведалі вельмі жорсткія такія абмежаванні і падвяргаліся сістэматычна жорсткім бесчалавечным відам абыходжання, як выдварэнне ШИЗа ва ўмовах холода і фактычна пазбаўлення сну. Ну і я так скажу, што і выжываліся і катаванні такія фізычныя. А в адносінах да вас як это выглядае? Не, даносінах да мяне не, але я ведаю такія выпадкі, таму што я в некаторым сэнсе, як праваабаронца, знаходзіўся в такой працоўнай камандыроўцы, то я, канешне, шмат рознай інфармацыі збіраў там. Уласна, наконт камандзіроўкі яшчэ хацелася б удакладніць, таму што вось маем прыклад цяпер вызваленага Анджэя Пачобута, які дагэтуль даследаваў антысавецкае падполле, і па сутнасці ён трапіў, ну, як бы это ни гучала, ну, вось у такую камандыроўку ён трапіў унутр гэтай сістэмы, якую гісторыю якую даследаваў. Вы, як праваабаронца, калі трапілі туды, ці даведаліся штосьці новае, таму што, ну, безумоўна, камунікавалі з тымі, хто знаходзіўся там, адсочвалі, маніторылі інфармацыю, ці штосьці новае, чаго не бачна нават самым заангажаваным праваабаронцаў з волі з таго боку кратаў, ці штосьці? Ну, я так сказаў бы, што, можа быць, нічога новага я там не даведаўся, але іншая справа ведаць, іншая справа адчуваць самому. Зараз я абсалютна ясна бачу, якім чынам трэба рэфармаваць гэтую сістэму, пачынаючы там з такіх рэчаў, як змяненне ўмоваў ШИЗа, пазбаўлення тых рыснічак так званых, якія не даюць пранікаць дзённаму святлу ў камеры, і это вельмі шкодна для зняволеных, і заканчваючы наяўнасцю некага дзейснага кантролю над этой сістэмай проста. Валентин, у такой ситуации мы пообещали нашим глядачам, что задамо то же самое питание, якое адресовали им и нашему соразмовцу, вам. Вось у гэтай ситуации, якую мы зараз абмяркоўваем, все-таки гучаць галасы не толькі з боку цяпер ужо Лукашэнкі, але і супрацьлеглага боку, што можа быць і варта перагарнуць старонку, можа не, так, ну, вот нешта такое. У нас акурат ёсць одно сведчанне. Мы б хацелі б таксама даць паслухаць, значыць, заяву праваабаронцы Насты Лойкі. Яна акурат вось была, падаецца, разам з вами вызваленая, разам з нашай журналісткай Кацярынай Андрэевнай 19 сакавіка, пасля чаго яны ўжо на волі тут паразмаўлялі, вялікая гутарка, якую мы вам рэкамендуем. А цяпер невялічкі фрагмент, дзе Наста Лойка апавядае пра сваё стаўленне да супрацоўнікаў Губазіку, калі ласка. Кажа, што нам далі шанец з таго, што памілоўка, яны далі нам шанец, так, на новае жыццё лепшае. Ну, якая памілоўка? Ты бачыла дакумент аб памілаванні тваім? тваім? Ну, я не бачыла, но публічна гэта гучала, як мы ж аб'ект гандлю. Нам далі шанец тым, што нас прадалі і дазволілі нам выехаць. Ну, не дазволілі нам прымусова, да, нас вывезлі, хутчэй это будзе больш дакладны тэрмін, але, ну, я ім таксама дам шанец на тое, каб не пераглядваць шмат разоў наша інтэрв'ю, не слухаць, што там кепскае пра іх сказала. Нічога кепскага пра іх не скажу. Яны рабілі сваю працу, яны рабілі працу, як умелі, як лічылі патрэбным. Супер, я гатова з імі взаемадзейнічаць, вучыць іх правам чалавека, там, дапамагаць з тэмай міграцыі, там яшчэ чымсьці, абсалютна гэта в маіх такіх марах заўжды прысутнічала. Вельмі великадушна з твайго боку, Наста. Мне падаецца, што такія абставіны зараз і гэта магчыма. Навошта в сябе трымаць гэту аслобленасць, і, ну, мне гэта зараз ніяк не дапаможа. Гучаюцца розныя меркаванні, у тым ліку вось і пра перагарнуць старонку, ці надышоў час. Вось мы далі 4 варыянты адказу для нашых гледачоў. Спачатку люстрацыя, потым старонка. Так, даўно пара. Не будзем біцца да канца, і ёсць варыянт, пра які я не пытаю, мне ўсё роўна. Які варыянт бліжэйшы? Ну, я сказаў бы так, біцца не біцца, але я лічу асабіста, што тыя, хто здзяйсняў злачынствы супраць чалавецтва, хто здзяйсняў такія злачынствы, як катаванні палітычна матываваныя, яны проста павінны панесці адказнасць адпаведнасці заканадаўствам. 60% галасоў падтрымліваюць ваше меркаванне. Спадар Валентин, вернемся вось да гэтага вызвалення. Яно стала магчымым у тым ліку намаганнем Злучаных Штатаў і асабіста спецпасланніка Джона Коула, спецпасланніка прэзідэнта ЗША. Артём Шрайбман, палітычны аналітык, лічыць, што Лукашенка так ці інакш пойдзе на змяншэнне вось градусу, змяншэння ўзроўню рэпрэсіяў, бо ён хоча завяршыць гэту вялікую угоду з амерыканцамі. Што вы пра гэта думаеце? Бо, вот, напрыклад, нават сёння ўжо прызналі 7 новых палітычных зняволеных.
Ну, пакуль што мы не бачым пацверджання гэтага меркавання, і палітычных зняволеных робіцца не меней, прынамсі так скажем так, адных вызваляюць, іншых садзяць. І натуральна, што мы будзем змагацца за вызваленне ўсіх палітзняволеных, але і пры гэтым вельмі важна казаць пра пэўны мараторый на палітычны матываваны пераслед. Таму што інакш гэта робіцца бясконцым працэсам, і патрабаванне вызвалення палітзняволеных оно будзе актуальным заўсёды. Таму мне здаецца, што нашы ўлады зацікаўленыя найперш у тым, каб прадэманстраваць нейкі пэўны поспех, і калі гаворка вядзецца пра поўную зніцу санкцый і адсутнасць тых палітзняволеных. Ну тут, дарэчы, спадар Шайбман можа мець рацыю ў тым сэнсе, што мы это неаднаразова ўжо бачылі, калі я казаў пра эту цыклічнасць, акурат это пра тое. Калі градус рэпрэсій зніжаецца, пачынаецца зноўку спробы налажвання дыалога, зніца санкцый, 15-й там год вызвалення палітвязняў, 16-й, 17-м там былі антыдармедаўскія пратэсты, але тым не менш не скончыліся тым, што людзі былі вызваленыя да суда і справы да суда не дайшлі. Але в дадзенай сітуацыі сённяшняй, пасля 2020 года, назіраючы, ну, зноўку ж, я толькі мог назіраць па газетам і па радыё дзяржаўным, я не бачу, што адбываецца ў Менску, потому што мне быў вывезены за мяжу, я в поўным сэнсе дома не быў. Але тое, што я чуў, прынамсі, сведчыць пра тое, што у меня вялікі сумнеў наконт таго, наколькі ўлады змогуць стрымаць гэты мараторый, і наколькі яны змогуць супаставіць і кантроль над грамадствам, і на тое, што яны не будуць рэагаваць на нейкія праявы таго, што людзі будуць выказваць сваё меркаванне, а можа быць нават пратэсты і так далей. Мне цяжка уявіць сабе, як гэта будзе адбывацца. Ну, уласна, пра гэта і гаворка, як забяспечыць кантроль, паліцэйскі кантроль над грамадствам, што магло бы быць вось гэтай прыкметай зніжэння градусу. Гэта адсутнасць новых пераследаў, гэта вызваленне ўсіх палітвязняў, магчыма, гэта большае штосьці, дазвол на дзейнасць грамадскіх арганізацый, палітычных партый, на магчымасць вярнуцца альбо хаця б атрымліваць дакументы за мяжою. Што можа быць такім парогам, на якім можна сказаць, ну, канешне, не анёл, але як пакуль вы сядзелі, тут было і рэпрэсіі выйшлі на плата, там і так далей. Што можа стаць такой прыкметай? Ну, як мне падаецца, мінімальна гэта адсутнасць палітвязняў, то есть адсутнасць людзей, якія знаходзяцца ў месцах пазбаўлення волі па палітычных матывах. У звязку з выказваннем свайго меркавання, рэалізацыяй свабоды мірных сходаў і так далей. Па абвінавачваннях так званым экстрэмізме, паколькі законодаўства аб экстрэмізме беларускае, она попросту не адпавядае сэнсу змагання з экстрэмізмам як такавым. Я маю на ўвазе гвалтоўны экстрэмізм, прапаганду гвалту, ненавісці да нейкіх групаў рэлігійных, нацыянальных і так далей. Это першасна сэнс, што такое змаганне з экстрэмізмам. А ў беларускай інтэрпрэтацыі любая крытыка ўладаў гэта ўжо экстрэмізм. Так? Это, то есть на то, что мы маем право критиковать улады, мы маем право их не падтрымліваць, і маем право нават пратэставаць супраць іх. Ну, это, як сказаў, мінімум, але ўвогуле, канешне, гэта свабодная дзейнасць палітычных партыяў, любых відаў і накірункаў, гэта свабодная дзейнасць грамадскіх арганізацыяў, незалежных СМІ і так далей, і так далей. Спадар Валентин, у вас ёсць адчуванне, ці можа яно у вас было нейкае разуменне наконт гэтых рэпрэсіяў, ці кантралююць гэтыя працэсы гэтых рэпрэсіяў зверху? Я маю на ўвазе сам Александр Лукашенко альбо ягоныя блізкія там сілавікі, ці ўсё гэта так ідзе па накатанай, што проста не Лукашенко, ні хтосьці там тыпу Шеймана, проста не маюць ніякага кантролю над гэтым? Я асабіста лічу, што у нас все краіне кіруецца такім ручным рэжыме. То есть ён так запускаецца, так жа ён і спыняецца. І гэта, в прынцыпе, папярэдні досвед пра гэта сведчыць. І вось гэтыя цудоўныя губазікі, пра якіх казала Наста, яны робяць роўна на тое, што ім дадзены загад. То есть все залежыць ад пастаўленай задачы. Была б задача забіваць нас, яны бы таксама так рабілі б сваю працу. Это просто праца, нічога асабістага, мы просто вас заб'ем. Што яны, дарэчы, і рабілі. І былі і выпадкі, так. Таму яны могуць это рабіць, могуць этого не рабіць, але пытанне ў сістэме і ввогуле кантролю над этой сістэмай. Між тым, все-таки тут тады варта ўдакладніць, ёсць такі меркаванне пра то, што Лукашенко ў нейкім сэнсе нават закладнік вось гэтых усіх сілавікоў, якім дазволіў усё, і цяпер мужыкі не поймут. І таму ён перад імі і апраўдваецца, вот як я тут
тут выпускае кагосьці, і ён бы можа і хацеў бы зменшыць гэтыя рэпрэсіі альбо спыніць іх, але ж мужыкі не поймут, наколькі гэтая версія мае сэнс, альбо ўсё-таки сапраўды загад і... Ну, папярэдні досвед паказвае, што гэта ўсё кіравана. І таму, адпаведна, калі будзе загад, сістэма будзе зробіць паўзу. Яна не зменіцца, не будзе ніякіх сістэмных зменаў, я гэта проста не веру зараз. Але проста яна можа зрабіць паўзу да некага новага электаральнага перыяду, які нас всіх чакае ў 30-м годзе. І пытанне, што будзе ў 30-м годзе, мы зноўку вернемся да сітуацыі піка рэпрэсій, і зноўку будуць палітвязні, зноўку будуць катаванні, і зноўку будуць ахвяры, не дай Божа. Ну, то есть пытанне як бы застаецца. Это такая реакция на сённяшнюю ситуацию, на некие экономичные проблемы, натурально. И я не схильны думать, что Лукашенко вызвали у нас тому, что он вырашыў перегарнуть эту сторонку, наладить широкий громадский диалог, примириться нарэшце, примирение в громадстве некое зрабіць. Нет, это тому, что санкции и тому, что экономичные проблемы. Вот столько гэта.